Мяне завуць Ульяна Бастрыкіна. Я вучуся ў 3 класе Акалоўскай сярэдняй школы Лагойскага района. Я прачытаю верш Юрася Свіркі. У нас сваіх хапае слоў. У нас сваіх хапае слоў. Крамяных, росных, васільковых. Ад мурагоў і ад лясоў, ад светлых высяў жаўруковых. У нас хапае слоў сваіх, іх пазычаць няма патрэбы. Ад чыстых даляў веснавых, ад глыбіні улетку неба. Сваіх хапае слоў у нас, суровых, мужных, як яднанне. Яны гучаць у грозны час і заклікаюць на змаганне. У нас хапае слоў такіх, чысцюткіх, ядраных, як ранне. Яны выказваюць у слых пяшчоту, ласку і каханне. Хапае слоў і гаманкіх, і мяккіх, як у лузе травы. І чуйна слухаючы іх, запамінай не для забавы. У нас хапае рэдкіх слоў, і палюбітых бязмежна. Яны ад чысціні снягоў і ад пялёсткаў беласнежных. Яны ўвабралі звон крыніц, шум лесу і дыханне ночы, ад ліўняў і ад навальніц. Грымяць, іскрацца і шапочуць, журыцца умеюць і звінець, спяваць у шумным карагодзе. Іх трэба сэрцам разумець і ўмець знаходзіць у народзе.